вярозага водителя без права кіравання аўтамабілем по полях проследвалі супрацоўнікі дзярж-аўтаінспекцыі такі амаль детэктыўны сюжэт разгарнуўся ў лідкім районе недалёка ад вёскі палубніники інспектора звярну увагу на микроаўтобус Mercседес які рухаўся ім насустрач патрабаан спыніцца водитель прыгнараваў пачалося проследаванне мужчына з'ехаў на поле аднакуцячы яму не ўдалося парушальнік быў затрыманы нарадам дорожно-поставой службы у выніку на жыхара лічына было складзены чатыры пратаколы, занецвярозае і бяспраўнае кіраванне аўтамабілем, невыкананне патрабаванняў аб спыненні з-за адсутнасць тэхагляду номерсеБэс. Да слова гэты ж 42гадов вадзіцель ужо затрымліваўся ў чэрвені бягучага года ў стане алкагольнага ап'янення. Цяпер разглядаецца пытанне аб разбуджэнні крымінальнай справы, пасля чаго аўтамабіль будзе падлягаць канфіскацыі.